Лукашенко памілаваў 30 палітвязняў, 14 жанчын і 16 мужчынаў. Як падае тэлеграм-канал Пул-Первага, сярод іх ёсць сур'ёзна хворыя і пенсіянеры. У паведамленні падкрэсліваюць, што вызваленыя прызналі віну і раскаяліся. Імёнаў памілаваных не называюць. Вітаю, шаноўнае спадарства. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Адгалосак украінскага наступу ў Курскай вобласці. Хрэнін кажа пра імавернасць правакацыяў з боку Украіны. Лукашенка хвалюецца за сваю ўладу. Баяцца падрыхтаванага праціўніка, які ў адрозненні ад іх будзе мець нейкую ідэю, і для якога в адрозненні ад іх гэтая Беларусь будзе нешта значыць, акрамя толькі вось кармушкі. Шматдзетным дапамогуць грашыма, усім астатнім прапануюць узяць крэдыт. Якія выдаткі чакаюць бацькоў перад школьным годам? Фактычна дзяржава паставіла сам нас, бацькоў, з іх праблемамі, і гэта такі асабісты выклік наражаць ці не зараз дзіцё ў Беларусі. Чыноўнікі пастанавілі рэгуляваць кошты візітаў да спецыялістаў у прыватных медцэнтрах. Якія наступствы будуць для дактароў і для пацыентаў? Хорошая почва для зарплат в конвертах, для коррупции от пациента, что окей, мы вас запишем к нашему, это я уже фантазирую, но если вы хотите выкрутиться, хорошо. Консультация нашего невролога только если вы сделаете у нас МРТ. 11-й дзень працягваецца наступ украінскіх войскаў у Курскай вобласці. У АДКБ кажуць, што Расія не звярталася па дапамогу. Арганізацыя сочыць за сітуацыяй, занепакоены падзеямі Лукашенка. На нарадзе, прысвечанай пытанням бяспекі, Хрэнін заяўляе пра высокую імавернасць правакацыяў з боку Украіны. Сам жа дыктатар ізноў узгадвае харугвы і палкі, якія, на ягоную думку, маюць уварвацца ў Беларусь, каб узяць уладу. Андрэй Сульжыц. Размінаванне, прарыў мяжы, знішчэнне абарончых рубяжоў пры падтрыманні авіяцыі і артылерыі. На апублікаваным ЗСУ відэа першыя гадзіны наступу ў Курскай вобласці. Менавіта інфармацыйная цішыня, планаванне і раптоўнасць сталі вызначальнымі на пачатковым этапе аперацый, лічаць вайскоўцы. Мае Украіна поспех і на 11-й дзень. Паводле расійскіх паблікаў ЗСУ разбілі яшчэ адну калону расейцаў. Пад кантролем больш за 80 населеных пунктаў. На гэтай тэрыторыі стварылі вайсковую камендатуру. Паводле міжнароднага заканадаўства Украіна нясе поўную адказнасць за мірнае насельніцтва на захопленай тэрыторыі. Сярод іншага трэба змагацца з марадзёрамі. Что это вы тащите, Татьяна Николаевна? Мародерите или что? Таксама Украіна працягвае папаўняць абменны фонд. Русский военный! Выходи! Будешь жить! Кіраўнік украінскія выведкі агучыў прынцыпы, паводле якіх будуць праходзіць перамовы пра абмен палоннымі. Асаблівую роль для нас займае трагічны эпізод. Асаблівую ролю для нас мае трагічны эпізод, падзеі на Азовсталі. Таму пытанню вяртання ўсіх, хто быў на Азовсталі, мы надаем асаблівую увагу. Таксама мы будзем прыкладаць максімум намаганняў дзеля вяртання палонных цывільных. На падзеі ў Курскай вобласці зноў адрэагаваў Лукашенка. Сабраў нараду з нагоды сітуацыі на мяжы з Украіною. Сохраняется высокая вероятность подготовки и проведения на нашей территории вооруженных провокаций, а также резонансных акций, в том числе с задействием белорусских националистических формирований. Што гэта за фармаванні і якая ў іх мэта, патлумачыў сам дыктатар. За пределами нашей страны, из числа особенно беглых наших, которые покинули Беларусь, формируются разного рода хоругви и, как они громко называют, полки, целые корпуса, для того, чтобы вторгнуться в определенный период времени в Беларусь и взять власть. Яны сапраўды баяцца падрыхтаванага праціўніка, які ў адрозненні ад іх будзе мець нейкую ідэю, і для якога в адрозненні ад іх гэтая Беларусь будзе нешта значыць, акрамя толькі вось кармушкі для іх. Ва ўкраінскім цэнтры супрацьдзеяння дэзінфармацыі лічаць, што заявы пра пагрозы з боку Украіны спроба адцягнуць украінскія войскі з найважнейшых участкаў фронту. Ёсць і іншыя мэты. Там вось ёсць відавочна шэраг гэтых алармістаў, так званых,
якія рассказываюць ему аб тым, што трэба там нешта ўзмацняць, баяцца нейкіх правакацый і так далей, а гэта значыць, што патрэбна выдзеліць грошы менавіта гэтым дармаедам, якія расказваюць пра гэтыя пагрозы. Адметна, што Беларусь ёсць хаўруснікам Расіі ў АДКБ. У гэтай арганізацыі заявілі, што пільнуюць развіццё сітуацыі ў Курскай вобласці і своечасова выканаюць усе працэдуры пасля звароту Расіі па вайсковую дапамогу. Андрей Сульжыц, Белсат. Літва скарэктавала правілы заезду да сябе аўтаў з беларускай рэгістрацыяй. Як выявілася, ёсць паслабленні. З 17 жніўня праехаць мяжу Літвы можна будзе на аўтамабілі з нумарамі нашай краіны. Праўда, пры ўмове, што аўта не падлягае продажу і належыць грамадзяніну Беларусі, які мае часовы або сталы дазвол на жыхарства ў Літве. Пры гэтым за стырном мусіць быць уладальнік машыны. Зрэшты, іншы пункт дыскрымінацыйнага для беларусаў закону, прынятага афіцыйнаю Вільняю, застаецца нязменным. Пасля 18 студзеня наступнага года пачне дзеяць забарона на перабыванне на тэрыторыі Літвы аўтаў з беларускай рэгістрацыяй. Першы выпадак заражэння новым штамам воспы малпаў зафіксавалі ў Еўропе. Згодна з шведскім агенцтвам грамадскай аховы здароўя, інфікаваная асоба прыехала ў краіну з таго рэгіёну Афрыкі, дзе цяпер выбух захворвання. Да 14 жніўня Сусветная арганізацыя здароўя прызнала эпідэмію воспы малпаў глобальнай надзвычайнай сітуацыяй. Новы штам віруса выявілі ў шэрагу краінаў цэнтральнай і ўсходняй Афрыкі. Ён больш заразны за папярэдні, перадаецца ад чалавека да чалавека праз блізкі кантакт, а таксама паветрана-кроплевым шляхам. Да таго ж, новы штам мае працяглы інкубацыйны перыяд да 21 дня. Смяротнасць сярод дзяцей можа дасягаць 10%. Міністэрства аховы здароўя Беларусі паведамляе, што ў нашай краіне няма выпадкаў заражэння. Аднак, цытата, спецыялісты гатовыя да верагоднасці завозу інфекцыі з тэрыторыяў іншых дзяржаваў. Прыватныя медычныя цэнтры ў Беларусі з лістапада чакаюць чарговыя змены. Савет міністраў пастанавіў рэгуляваць цэны на прыёмы дактароў-спецыялістаў. Ці дапаможа гэткая пастанова чыноўнікаў ашчадзіць пацыентам? І як зменіць працу дактароў? Тэму працягне Ірына Юр'ева. Візіты да дактароў прыватных медычных цэнтраў могуць стаць таннейшымі. Савет міністраў сваёй пастановою дадаў кансультацыі спецыялістаў недзяржаўных установаў у пералік платных паслугаў, тарыфы на якія рэгулюе Міністэрства аховы здароўя. Это скорее попытка сделать так, чтобы не вызывать так нам социального недовольства. То есть не показывать, что у нас вот вы не можете найти в вашей поликлинике аллерголога, идите платно, он там стоит бешеные деньги, как они любят говорить. При этом они немножко не учитывают то, что в Беларуси, по сути, система платной медицины, она сделана как альтернатива государственной, то есть она не замещает. Нягледзячы на тое, што тэарэтычна цэны на прыём доктара ў прыватных медцэнтрах могуць знізіцца, агулам станоўчага эфекту ад захады Саўміну чакаць не выпадае. Как тебе, будучи там директором клиники, удержать у себя специалиста высокого уровня? Как тебе поощрить его за работу? То есть какой смысл ему хорошо работать? Вот это хорошая почва для зарплат в конвертах, для коррупции от пациента, что окей, мы вас запишем к нашему, это я уже фантазирую, но если бы хотел выкрутиться, хорошо. Консультация нашего невролога только если вы сделаете у нас МРТ. Рэгуляваць цэны на платныя медычныя паслугі чыноўнікі ўзяліся летась. Пачалі са стаматалагічнай сферы. У Мінздароўя абяцалі, што такім чынам лячэнне патаннее. Аднак не атрымалася. У сакавіку прызналі паразу. Поступающая с мест информация говорит, что нужного эффекта это не дало. Пока. Это так не работает. Доступная медицина – это улучшение качества образования. Это новые технологии, которые позволяют делать более дешевыми там, не знаю, расходники, которые были раньше. Это улучшение благосостояния граждан, которые могут сами решить, на что потратить заработанные свои деньги, да, чтобы больше себе позволить. С 1 ліпеня ў Беларусі пачалі дзеяць новыя тарыфы на платныя стаматалагічныя паслугі, аптымізаваныя, сярод іншага, за кошт нормаў расходу матэрыялаў. Аднак міністр аховы здароўя яшчэ на пачатку года агучваў больш амбітныя планы. Министерство здравоохранения приложит дополнительные силы по анализу
цен на медицинские услуги со стороны частной формы собственности. С 1 ліпеня Міністэрства аховы здароўя рэгулюе тарыфы не толькі на стаматалагічныя, але і на дыягнастычныя паслугі, у тым ліку ультрагукавыя і функцыянальныя даследаванні. Таксама ў пераліку медычны агляд для атрымання даведкі на права кіравання транспартным сродкам. Чыноўнікі абяцаюць працягнуць кантроль цэнаў у прыватнай медыцыне. Это вполне укладывается, конечно, в репрессивную логику и вообще всех органов власти, в том числе медицинского у нас в стране. Новыя цэны на прыём дактароў-спецыялістаў у прыватных медычных установах варта чакаць з 1 лістапада. Менавіта ў гэты дзень набудзе моц адпаведная пастанова Саўміну. Ірына Юрова, Белсат. Бесклапотнага летняга жыцця ў школьнікаў засталося крыху больш за 2 тыдні. А вось бацькі ўжо шукаюць, як лепей сабраць дзіця ў школу, каб гэтага не было балюча для сямейнага бюджэту. Цэны кусаюцца, а чыноўнікі раяць браць крэдыты на школьныя тавары. Александр Дегтяроў. Амаль 130 рублёў на школьніка. Такую суму ў сярэднім атрымалі шматдзетныя сем'і, каб падрыхтаваць дзіця да навучальнага года. Паведамілі ў Міністэрстве працы і сацыяльнай абароны. Мы павінны параўнаць гэта, напрыклад, з польскай дапамогай для ўсіх дзяцей. Амаль $100 на аднаго чалавека да школы. Ну і яшчэ узгадаць, што ў той самай Польшы выплаты на аднаго ребёнка да 18 гадоў складаюць каля $200 кожны месяц. Колькі ж каштуе сабраць у школу дзіця ў Беларуси? Максимальная стоимость одежды для первоначальных классов будет стоить от 120 рублей до 600 рублей, средних классов от 180 до 580 рублей, старших классов от 170 до 620 рублей. І гэта толькі адзенне. У Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю палічылі, што набыццё мінімальнага камплекту школьных прыладаў, канцылярскіх тавараў, адзення і абутку абыдзецца бацькам ад 1000 до 1200 рублёў. Гэтую лічбу ў 1000 ці 1200 рублёў мы павінны параўноўваць з доходам адной беларускай гаспадаркі. Статыстычна па Белстату яна ў нас зараз складае прыкладна 2200 рублёў. То бок гэтыя расходы гэта палова доходу одной гаспадаркі за месяц. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю знайшло выхад для бацькоў, якім не хапае грошай, каб сабраць дзіця ў школу. Предлагаются различные программы кредитования и рассрочки. Предлагаются использование различных банковских карт, например, таких как Халва, Магнит, Картофан. Приобрести товары для школьников в торговых объектах можно с привлечением банковских кредитов в размере на несколько месяцев. У таких умовах шмат хто з бацькоў просто мусіць набываць таннейшае адзенне. Натуральные ткани лучше, но и дороже. Ну, тут можно смотреть. Современная синтетика, она, в принципе, не такая, может быть, и плохая. Нужно больше внимания уделять крою, чтобы одежда не слишком ограничивала движение ребенка. Крупная моторика в детском возрасте очень важна. Асобная адзінка экіпавання школьнікаў – заплечнік. Напрыклад, у сталічным ЦУМе ён каштуе ад 80 до 150 рублёў. Нужно следить за шириной шлеек, да, которые опираются на плечи. Они должны быть мягкие, действительно вес большой, широкие очень. Должна быть хорошо, если есть возможность застегивать на груди, чтобы вес перераспределялся. Шлейки могли застегиваться на груди. Нужна твердая спинка в рюкзаке. У верасні за парту сядуць больш за 1 мільён школьнікаў, паведамілі ў Савеце міністраў. Згодна з афіцыйнай статыстыкай, колькасць першакласнікаў за апошнія 2 гады ў Беларусі зменшылася на 15 000. Колькасць школаў у краіне таксама штогод скарачаецца. Александр Дегтяроў, Белсат. Выданне «Позірк» падлічыла колькасць знішчанай або пашкоджанай агнём сельскагаспадарчай тэхнікі ў Беларусі. Толькі за першую палову жніўня, згодна з паведамленнямі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, прадпрыемствы аграрнага комплексу страцілі 9 адзінак тэхнікі. Сярод іх цяжкавік МАЗ, шэраг трактароў МТЗ, зернеўборачныя камбайны як беларускай, так і замежнай вытворчасці і нават самаходная касілка. У ліпені «Позірк» налічыў 17 знішчаных або пашкоджаных адзінак сельскагаспадарчай тэхнікі. Да таго ж, у выніку загарання ў шэрагу сховішчаў пацярпеў ураджай. Асноўная прычына пажараў – людскі фактар.
4 гады таму, 16 жніўня 2020 года, па ўсёй Беларусі адбыліся шматтысячныя маршы свабоды. Мірныя пратэстоўцы патрабавалі вяртання справядлівасці, спынення гвалту і сыходу Лукашэнкі. Як узгадваюць маршы іх удзельнікі і ці можна тыя падзеі называць рэвалюцыяй? Ірына Дорофейчук. Сотні тысяч асобаў толькі ў Менску. Так ацэньваецца колькасць удзельнікаў, якія выйшлі на вуліцы 16 жніўня 2020 года на марш свабоды. Пасля фальсіфікацыі вынікаў прэзідэнцкіх выбараў улады адключылі ў краіне інтэрнэт. Калі 12 жніўня яго вярнулі, беларусы даведаліся пра масавыя катаванні, збіццё затрыманых і нават забойствы. Шмат хто бачыў гвалты на ўласныя вочы падчас мірных акцыяў. На маіх вачах аўтазак пацягнуў 2 хлопцаў з натоўпу, які мы стаялі, калі перагароджвалі вуліцу. Я пабачыў, як дзяўчыну расстралялі ў галаву гумовымі кулямі, яна страціла прытомнасць і яе выцягвалі. Вось ад гэтай ўсёй жорсткасці, я думаю, што людзі і выйшлі 16-го. Масава выйшлі людзі не толькі ў Менску. Маршы свабоды адбыліся ва ўсіх буйных гарадах Беларусі. Напрыклад, у Горадні на плошчы сабралася каля 30 000 асобаў. Настрой быў вельмі добры. У нас быў такі вялікі сцяг, які вісеў да пачатку. Павесілі хлопцы яго на мост. Паралельна свой мітынг у падтрыманне Лукашэнкі збіралі ўлады на плошчы Незалежнасці. Вы хотите свободы? Многіх яго удзельнікаў арганізавана прывезлі з рэгіёнаў Беларусі. Але нягледзячы на выкарыстанне адміністрацыйнага рэсурсу, афіцыйны мітынг быў значна меншы за стыхійны. Найлепш гэта стала відаць, калі гэтую ж плошчу занялі ўдзельнікі маршу свабоды. Чаму ж беларусы пасля десятигоддзяў аўтарытарызму масава выйшлі на вуліцы? Расширилась сфера услуг, расширился частный сектор, люди стали мыслить более свободно. Вторая социальная предпосылка – это то, что государство потеряло монополию на средства информации. Главным образом это благодаря развитию интернета. Пратэсты 2020 года можна называць рэвалюцыяй, мяркуе аўтар кнігі пра падзеі ў Беларусі Гайнрих Кіршбаум. Бо іх вынікі незваротныя. Люди объединялись. И мы все видели, как на микро и потом на макро уровне возникали эти различные сетки. Сетки, которые по-своему продолжают свою работу и заботу по сей день. И эти достижения 2020 года вообще никогда не отменишь. Незваротнымі тыя падзеі былі і для рэжыму. Лукашенко дагэтуль публічна ўзгадвае 2020, а ў краіне працягваюцца рэпрэсіі за мірныя паслявыбарчыя акцыі. Беларусы ж успрымаюць пратэсты 2020 інакш, паказваюць апытанні. Важное и скорее позитивное событие, которое может быть и в моменте связано с большим негативом, но восприятие людей в историческом смысле это что-то, что сделало большой вклад в беларускую историю. І гэтую гісторыю шмат хто яшчэ не лічыць завершаную. Ірына Дорофейчук, Белсат. Александр Чарнуха працягвае збор сродкаў на выданне сваёй новай кнігі «Гвалт». Патрэбная сума 6700 еўраў. Фундатары могуць атрымаць асобнік з аўтографам аўтара або майку з ілюстрацыяй да кнігі. Чарнуха збірае грошы і прымае перадзамовы на сайце Гронка. Аўтар нашумелага раману «Свінні» расказаў Белсату, пра што ягоны новы твор. Я ўпэўнены, што мы ўсе і ахвяры, і гвалтаўнікі адначасова, і часам баімся адказаць сабе самім на вельмі нязручныя балючыя пытанні. І вось я хачу, каб гэтая кніга прымусіла нас задаць іх сабе, пакалупацца ў сабе і адказаць на іх. Так яна будзе не смешная, часам балючая яна і для мяне, таму што там вельмі шмат асабістага. І некаторыя рэчы я пісаў са слязьмі на вачах, таму што гэта складаныя для мяне тэмы.
Вальдемар Скшипчак, былы намеснік міністра абароны, выказаў меркаванне, што Польшча, як дзяржава, пацярпелая ад рэжыму Лукашэнкі, мае права ўдзельнічаць у прыспешванні ягонага зрынання. Для гэтага Скшипчак прапанаваў сфармаваць у Польшчы беларускі легіён. Пра тое, ці магчымы такі сцэнар у праграме «Зум» праз некалькі хвілінаў, я ж, Анастасія Русецкая, развітваюся са спадарствам. Да заўтра і зычу добрага вечара.